Вітаю! Тема сённяшняга урока – рэгуліроўка грыфа гітары. У вестерн-гітарах і в электрагітарах вельмі тонкія грыфы. Для рэгуліроўкі прадугледжана наступная канструкцыйная рэч. Унутры грыфа кожнай гітары замацаваны сталёвы стрыжань. Зараз назовем яго. Па-ангельску ён мае назву truss rod, па-польску прэнт рэгуляцыйны. Па-беларуску вы сустрэнеце з назвай анкер ці анкерны стрыжань. Можна яшчэ назваць стрыжань для рэгуліроўкі гітары, стрыжань для рэгуліроўкі грыфа. Гэта ўсё тэрміны, але часцей за ўсё гітарысты кажуць проста анкер ці анкерны стрыжань. Для чаго гэты стрыжань? Грыф гітары падобны на лук. Ён увесь час знаходзіцца пад нацяжэннем струнаў. 6 сталёвых струнаў вельмі моцна цягнуць яго вось в гэтым накірунку. Для кампенсацыі гэтага нацяжэння прызначаны анкерны стрыжань. Ёсць 3 варыянты становішча грыфа. Калі ён проста роўны, калі ён выгнуты крыху, як лук, і калі ён адмоўны выгін ці адмоўны лук. Вось гэты апошні, ён не прыдатны ні для чаго. Роўныя грыфы таксама практычна ні для чаго не прыдатныя. Чаму? Таму што струна, калі мы на ёй граем, калеблецца, і амплітуда яе калебанняў, яна патрабуе некаторую адлегласць. Вось гэтую адлегласць мы ствараем, калі ствараем вось гэты выгін. Як памераць выгін на гітары? Мы прыціскаем гітару на першым ладзе і на 14-м. Чаму на 14-м? Таму што менавіта ад 14-го лада грыф гітары прыклеены да корпуса і рэгулюецца толькі гэтая частка. Тая частка, якая прыклеена, яна ўжо не рэгулюецца. Прыціскаем на першым ладзе і на 14-м. І потым робім вось такі рух. І тады вы можете ўбачыць лёгкі рух струны, значыцца вось тут ёсць невялічкі зазор. Ён прыкладна такі і мусіць быць. Вось адлегласць, якую вы ўбачыце, яна мае быць меней, чым міліметр. Яе можна памераць, можна прызвычаецца інтуітыўна, але трэба ведаць, што над 12-м ладам максімальная адлегласць гэта 3 міліметра. У мяне заўсёды недзе 2-2,5 міліметра. І калі ў мяне крышачку звініць струна, я не пераймаюся. Гэта не страшна. Галоўнае, што мне зручна граць. Як рэгулюецца анкерны стрыжань? Існуе таксама толькі 2 канструкцыі. Амаль усе электрагітары маюць доступ ад галоўкі грыфа, таму што тут у іх стаяць датчыкі, і гэта адзіная магчымасць. У акустык звычайна доступ адсюль, з боку адтуліны. Існуе таксама некалькі відаў ключоў. Звычайныя мэблевыя ключы, шасціграннікі, і яшчэ існуюць накідныя ключы. Вось у гібсан-гітараў даволі часта сустракаюцца менавіта вось такія накідныя ключы, якія накладаюцца на канчатак анкернага стрыжня і рэгулююць яго. Зараз я пакажу вам, як адбываецца рэгуліроўка. Але яшчэ невялічкі нюанс. Бывае, што доступ да гэтай адтуліны не адразу вось тут, дзе дзірка, а крыху глыбей. І тады вы бярэце гэты ключ, укладаеце вось гэтым бокам, туды глыбей. Каб рэгуляваць яго, вазьміце абцангі, бо рычаг кароткі, і у вас не хопіць сілы якасна павярнуць. У маім выпадку доступ блізка, таму я проста ўстаўляю ключ паміж 3-й і 4-й струной, пасярэдзіне. Вставілі ключ. Калі вы паварочваеце ключ па часовой стрэлцы, вы закручваеце яго. Грыф выгінаецца. Калі вы паварочваеце супраць часовой стрэлкі, вы адпускаеце анкер. І зараз пакажу, на якую адлегласць трэба павярнуць ключ. Прыкладна на 5-6 градусаў. Гэта вось столькі, глядзіце. Не болей. Ну і апошняя рэч, якую вам трэба ведаць. Пасля таго, як вы павярнулі ключ,
Ва ўсіх мануалах напісана: пачакайце гадзіну-дзве, калі струны прывядуць у раўнавагу канструкцыю. Я звычайна раблю зусім па-іншаму. Я бяру гітару, паварочваю яе і выгінаю аб калена. Не моцна. Грыф можна зламаць, калі прыкласці дурную сілу. Проста акуратненька яго прывядзіце ў раўнавагу. Гітару трэба абавязкова наладзіць, бо вось гэтая невялікая рэгуліроўка змяняе раўнавагу ўсёй канструкцыі, і гітара будзе разладжана. Гэта ўсё, што вам трэба ведаць. Папрашу вас абавязкова падпісацца на мой канал, сачыць за урокамі, і я чакаю ад вас каментароў. Магчыма, вы напішыце пра мае нейкія недахопы, але самае галоўнае, магчыма, вы прапануеце мне тэмы для наступных урокаў. Усё, да пабачэння.